Кніга Йова, раздзел 18. У адказ сказаў балдат Сугід: «Дакуль жа будзеце выкідаць гэтыя словы? Перш зразумейце, а потым будзем гаварыць. Чаму мы лічым сябе за жывёлу, і чаму мы ў пагардзе перад вамі? Ты, што губіш душу сваю ў гневе сваім, ці ж праз цябе апусцее зямля, ды з месца свайго скала перамесцяцца? Бо святло бязбожніка згасне, і не зазяе полымя ад агню яго. Пацямнее святло ў палацы яго, і свяцільнік, які над ім, згасне. Абмежаваныя будуць крокі моцы яго, і намер яго здрадзіць яму. Ублыталіся ў сетку ногі яго, і ходзіць ён у путах. Пятля трымае нагу яго, і сіло закрываецца над ім. Схаваная на зямлі пастка для яго, а сіло для яго на сцежцы. Адусюль палохаюць яго жахі і агортваюць ногі яго. Памяншаецца ад голаду дужасць яго, і загуба падрыхтаваная рэбрам яго. Загуба з'ядае кавалкі скуры яго, а першародны смерці мардуе члены яго. Выдаляецца надзея яго з палаткі яго, і ты штурхаеш яго да цара жахаў. Ты жывеш у палацы, якой ужо няма ў яго, у жытле яго рассыпаецца серка. Знізу падсыхаюць карані яго, а зверху вянуць галінкі яго. Памяць аб ім знікне з зямлі, і не будзе ўслаўляцца імя яго на плошчах. Прагоняць яго са святла ў цемру і прагоняць яго са свету. Не будзе ані нашчадка яго, ані пакалення ў народзе яго, і не застанецца нічога ў месцы, дзе ён жыў. У дзень яго аслупянеюць апошнія нашчадкі, а першых апануе страх. Дык вось што такое прытулкі несправядлівага і гэткае месца таго, хто не ведае Бога.